Хоць законы супраць карупцыі ў Беларусі даволі жорсткія, на практыцы найбольш распаўсюджаным пакараннем для карупцыянераў застаецца адтэрміноўванне. Такі варыянт атрымалі 104 асуджаныя. Гэта значыць, што яны не ідуць у турму адразу. За імі будуць сачыць некаторы час. І калі за гэты час яны не падвядуць сілавікоў, то цалкам пазбегнуць зняволення. Астатнія 80 асуджаных атрымалі так званую хатнюю хімію, 20 умоўныя тэрміны. Некаторыя на агул абышліся штрафамі або нават неўдакладненымі пакараннямі. Лукашенка неаднаразова называў карупцыю іржою, аднак за больш чым 30 гадоў свайго кіравання ён так яе і не перамог. То можа, яна яго пераможа. Пабачым і абмяркуем гэта з нашым наступным спікерам Яраслаў Романчук, вядомы эканаміст і старшыня Міжнароднага фонда свабоды, між іншым, з намі на відэасувязі. Вечер добрый, спадар Яраслаў. Я так разумею, вы з Киева, адразу словы падтрымкі. Добрый вечер, из Киева. Это только Международный институт свободы, а не фонд. Пробачте, Пробачте, так, удакладнім. Інстытут. Спадзяюся, все добра у вас, да, ну, інтэрнет ёсць. Ну, і ще раз, словы падтрымкі, жахлівыя падзеі. Там, на такого хіба што немагчыма прывыкнуць. Так, мы тут адзін дром абмяркоўвалі, колькі, уже 3 дні, які там заляціў невядома як, ідзе у Беларусь, а сёння якое пекла давялося кіеўлянам перажыць. Да нашай тэмы, да, вось, ну, першае, што хацеў, конечно, запытацца, ці вы пабачылі нейкія змены ў тым, як беларускія ўлады ставіліся да праблемы карупцыі да 2020 года і як разам вось з гэтай эвалюцыяй сістэмы в цэлым, так, і рэжымам Лукашэнкі эвалюцыянавала гэта барацьба, ну, але ці ёсць у вас такія звесткі і разуменне гэтага? Знаете, с 94 года я сочу за тем, как Лукашенко борется с коррупцией, и никаких таких системных зменаў нема. Он просто выкарыстоўвае гэтыя инструменты вплыву для того, каб контролировать свой вертикаль, для того, каб зрабіць все тое, чтобы ЗАО «Сям'я» яна выкарыстоўвала все ресурсы, и никто не был покараны з тых людей, то выходзіць у гэта ЗАО «Сям'я». Так что пасля 2020 года гэта толькі бенефіцыарамі той сістэмы сталі больш такія, ведаеце, людзі ў пагонах, людзі ў фуражках, вот, замест іншых силовиков. А так, система такая, коли ты лояльный, коли ты там выказываешь свою там беспринципность стосовно там правов и свобод человека, ты свой человек, ты свой солдат. Вось Лукашенко таким прынцыпам карыстовваецца. Так что гэта борьба с коррупцией, гэта зрабіць сабе як мага больш лояльных солдатов, солдафонов, якія б душили свободу и рабілі такими вот жандармами над громадским супольнасцю. Ну, ці можа выжыць тады функцыянаваць інакшая беларуская сістэма без гэтага карупцыйнага складніка, ці ёсць сэнс на агул з ёй змагацца, ці это змаганне тады толькі атрымліваецца адбываецца для медыйнай карцінкі? Знаете, нават в Советском Союзе, как был железный занавес, там был партия была, и такой коррупции не было сярод кіраўнікоў, як яна есть сярод ЗАО «Сям'я» Лукашенко, и то коррупция гэта была. Так что тут натура людская, вось гэтых начальников розных роўняў, яна такая, что яна не дазваляе людям просто, ну, такие спакусы ёсць у дачыненні да ресурсаў и актываў, такая вось значная улада гэтых чыноўнікаў і кантралёраў над людзьмі і рэсурсамі, што яны не могуць не паддацца гэтай спакусе, не быць карумпаванымі. Тым больш, што Лукашенко выкарыстоўвае гэтыя ўсе карупцыйныя промахі, хібы для таго, каб потым кантраляваць людзей, і хто там захварыўся ўзагалі, яму даюць, ведаеце, такую чорную работу, потому што ведаюць, што ён не спрыгне нікуды. Так што Лукашэнкі тоталітарны рэжым, дзяржплан і карупцыя гэта як блізнюкі, яны заўжды будуць адзін за адным. Спадар Яраслаў, вы цяпер ва ўкраіне знаходзіцеся, і у гэтым канфлікце з Расіяй у мяне ёсць версія, такая думка, што той прайграе, каго першым дагоніць карупцыя. Так, Расію ці Украіну, мы ведаем, што, калі так нават параўнаць па медыйнай павесткі, што на першым
тэме, конечно, першым месцы гэта вайна, але на другім гэта карупцыя і ў Расіі і ва ўкраіне, да? У Расіі гэта і гэта зубы дракона, Курск, так, што ў 22-м годзе былі і нічога там не зрабілі, і куча віцэ-губернатараў, куча генералаў ужо знаходзіцца ў Лефортава, а ва ўкраіне это апошнія дні, асабліва, так, это НАБУ, ўсё, што з гэтым звязанае. Вось, на вашу думку, а як справа ў Беларусі? Вось гэта іржа карупцыя, да, кажа Лукашенко, яна, бо мы бачым звонку все маналітна, все, як вы кажаце, завязана на одну сям'ю зверху уніз. Але ці мае пагроза карупцыі дзяржаве? Так, як это, напрыклад, ёсць ва ўкраіне, да, ў дадзены момант, так, ці ў Расіі. Ці вось бачна это небяспека гэтай карупцыі? Ці яна вось на такім роўна, на такім Лукашенко дазваляе ўзроўні, каб яна не паралізавала там цела дзяржаўнае, каб яна не выклікала нейкія чорных лебедзяў? Ёсць сістэмная розніца паміж тым, што мы назіраем у Украіне. Тут, безумоўна, карупцыя – гэта такі біч, гэта адно з тых чыннікаў, які ўплывае на абаронасправможнасць, на здольнасць краіны весці барацьбу з расійскім ворагам. Але ў Беларусі і ў Расіі гэта, ведаеце, калі у адным флаконе, як кажуць, так, гэта оргпрыступныя групоўкі, гэта дзяржава, гэта спецслужбы, гэта РПЦ, гэта ўсе гэтыя трохлітарныя арганізацыі, якія ўсё кантралююць. Ці можа, напрыклад, быць карупцыя ўнутры мафіі, напрыклад, Коза Ностра? Ну так, можа быць, там ёсць Карлеона, ёсць Капа тут Цікапі, а ёсць нейкія там, можа быць, бароны некага мясцовага ўзроўня, але атраслявога ўзроўня, якія таксама могуць свае там круціць якія свае там карупцыйныя справы. Але гэта не заважае той сістэме, якая створана, таму што асноўна Лукашенко збудаваў сістэму, калі ён працуе па сутнасці на галоўнага боса, які сидзіць у Крамлі, і ён таксама аб'ядноўвае вось гэту карупцыю дзяржавы, карупцыю мафіі, карупцыю гэтых усіх элементаў, якія і падпарадкоўваюцца яму. Тым больш, што гэта 1% людзей, якія кормяцца з гэтага ўсяго, яны вельмі добра маюцца. Яны з манаполію маюць, яны бізнесы маюць, яны, па сутнасці, маюць магчымасць за выключэннем, там, можа быць, Еўропы і Амерыкі, ездзіць па ўсяму свету, і нічога. Так што гэта сістэмная карупцыя, і калі будзе толькі менш рэсурсаў, калі пачнецца сварка за месца ў карыта, тады можа быць гэтыя самыя такія прагаліны быць у гэтай сістэме. Памятаеце, як 1980-е гады, калі таксама былі тады значна менш рэсурсаў у камуністычнай партыі КДБ, калі тады і быў і сухі закон, і Афганістан, і цэны нафты былі іншыя. І тады мала месца было, і тады пачаліся гэтыя спрэчкі паміж рознымі суб'ектамі. І калі цяпер пачне ляцець там тарары Расія, калі Трамп нешта вядзе, якія больш-менш сур'ёзныя меры, тады, я думаю, Лукашенко будзе менш. Гэта мы відавочна бачым, што уже прамысловасць там на нулі, уже сельская гаспадарка уже в мінусе, уже не мае там замоўлення беларускіх прадпрыемстваў з Расіі -20, -30. Так што толькі пачатак. Але мафія будзе распадацца вось так. Найперш расійская мафія, а потым беларуская мафія і пойдзе. Ну, у нас еще в нашей есть еще ЛАК, яна еще может на Захад звернуться и сказать, что все, мы готовы до диалога, як сегодня сказал Александр Лукашенко. Спадар Ярослаў, калі казаць пра побутовую карупцыю, наколькі гэта распаўсюджаная з'ява для Беларусі і ці нясе яна сапраўдную пагрозу для нашай эканомікі, для нашай гаспадаркі? Я б сказал, что побытовая коррупция – это способ адаптации до тоталитаризму, до той дуркі, якую Лукашенко робіць. Таму што пабытовая карупцыя, ведаеце, адзін аднаго, каб дапамагчы, адзін аднаму нешта заплаціць, каб без рэгуляцыі цэн, без гэтых дурніц, якая там паўсюды ў дзяржаўных прадпрыемстваў, адзін аднаго, якія там паслугі аказаць. Так што, як у таталітарнай рэжыме, як у Савецкім Саюзе, таксама былі вось такія схемы, якія адзін аднаму дапамагае. Гэта я разглядаю як больш пазітыў, а не як карупцыю. Гарызантальная сувязь.
Так, з точки зору, наприклад, там формального права, так, це може бути корупційна, адміністративка, або уголовка, але я просто нагадаю там нашим глядачам, як пам'ятаєте, за совєтських часов були у Польщі така з'ява приватяжа, тобто приватні витворці там некої продукції, так, і ось так само, ну, вона була, і люди користалися, і це так, насамрэч, була дуже добра така сетєва для того, каб потім зрабіць рэвалюцыю і зрабіць салідарнасць. Так што чым больш будзе шэрай эканомікі гэтых гарызантальных сувязяў, тым, я думаю, больш моцным будзе беларускае суспільства для таго, калі будзе там вось такая ўжо рэвалюцыйная сітуацыя.